Куды і навошта прыляцеў Лукашенко? Што яго прапагандыст хоча зрабіць з гербам пагоня? І колькі людзей страціла Беларусь за апошнія 2 гады? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко прызямліўся пад Барысавам на аўтамабільным заводзе BLG. Туды ён прыляцеў на верталёце, каб праверыць, як рэалізуецца яго чарговая мара – стварэнне беларускага аўтамабіля. На самой справе гэта стандартная машына маркі Geely, куды цяпер будуць проста ляпіць шыльду з іншай назвай. Большасць дэталяў у машыне кітайскія і расійскія. З беларускага толькі частка, ну і плюс зборка-афарбоўка. Але на заводзе бажацца ў найбліжэйшы час лакалізаваць вытворчасць па максімуму. Прыдумалі ўжо і назву, прычым не асабліва замарочваліся. Называцца аўтамабіль будзе так жа, як і завод – BLG. Гэта старая і трохі смешная традыцыя лукашэнкаўскіх чыноўнікаў, каб пазначыць беларускасць нейкага прадукта, проста упіхнуць у назву частку «бел». Згадайце той жа ліманад «Белакола». Таму, каб лукашэнкаўцы супрацоўнічалі не з кітайцамі, а, напрыклад, з нямецкімі канцэрнамі, то пад Мінскам цяпер збіралі б «Белседес», «БелМБ» альбо «Белваген». Як яно там атрымаецца, пабачым, але машыну яшчэ не паспелі выпусціць, а лукашэнкаўская прэс-служба ўжо ганарліва называе аўтамабіль народным. Вось толькі тут можа з'явіцца нечаканы момант, бо цяпер у Беларусі дзейнічае спецыяльная праграма ільготных крэдытаў для пакупкі Geely. Але проста падчас выступу на заводзе Лукашенко заявіў, што ў будучыні хоча гэтую ільготную праграму закрыць. Ну і не абышлося без лукашэнкаўскіх стендапаў на самыя разнастайныя тэмы. Ён пажаліўся на суседнія краіны і падзякаваў расіянам за іскандеры і ядзерную зброю, а таксама пахваліў сам сябе. Маўляў, як же раней было кепска и як же цяпер добра. Раньше этого не было, я же это помню, с чего начинали. На горизонте, когда я приехал в первые дни президентства, женщины плакали, дергали меня там, я стоял на возвышенности какой-то за штаны, вот Свидерский тогда работал в министерстве, плакали уж, сынок, на меня, хоть $30. Все считали в долларах, ну и сейчас. Загаварыў Лукашенко і пра дзяцей агулам, і пра свайго малодшага сына ў прыватнасці. Маўляў, яго сын Мікалай шмат часу праводзіць у інтэрнэце і нібыта пераказвае яму, што там піша народ. Таксама Лукашенко падзяліўся сваімі поглядамі на выхаванне. Калі коратка, то ён лічыць так: дзяцей балаваць нельга, хай адчуюць цяжкасці. Праўда, тут Лукашенко ўжо не стаў удакладняць, якія такія цяжкасці адчулі ягоныя дзеці. Акрамя таго, Лукашенко сёння падпісаў указ пра беларускі знак якасці. Выглядаць новы сімвал будзе вось так. Тут, як і з беларускім аўтамабілем, таксама прыдумваць нешта новае не сталі. Проста ўзялі стары савецкі знак якасці і замянілі ў ім надпіс «СССР» на «Беларусь». Ну і ўсё. Раней Лукашенко ўжо дзяліўся сваімі планамі на гэты конт. Ён хоча, каб за знак якасці сярод беларускіх вытворцаў ішла сапраўдная барацьба. Для гэтага прыдумалі, што прадпрыемствы, якім дадуць гэты значок, будуць мець яшчэ нейкія дадатковыя ільготы і прэферэнцыі, але якія пакуль вырашаюць. Дарэчы, жартаўнікі ў інтэрнэце ўжо прапанавалі свой варыянт для лукашэнкаўскага знака якасці, і выглядае ён вось так. Беларускія салдаты перастралялі самі сябе. У адной з вайсковых частак ажно 2 вайскоўцаў атрымалі агнястрэльныя траўмы. Пра гэта паведаміла само Міністэрства абароны. Абодва вайскоўцаў у парадку. Ім адразу аказалі дапамогу і пагрозы іх жыццям няма. Праўда, што канкрэтна здарылася, не кажуць. Паводле Мінабароны, інцыдэнт адбыўся праз парушэнне патрабаванняў бяспекі пры правядзенні стрэльбаў. Суд над былым работнікам спецслужбаў. Хутка пачнецца разгляд справы галоўнага спецыяліста беларускага нацбанка Александра Цярэшчанкі. Яго вінавацяць у фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці. Падобна, што мужчына пералічыў грошы ў нейкі незалежны фонд. Відэа Цярэшчанкі было паказана ў адной з праграм прапагандыста Рыгора Азаронка. У ім Александр прызнаўся ва ўдзеле ў акцыях пратэсту і рэпостах на тэму выбараў і каранавіруса. Але цікава, што ў праграме прапагандыста Цярэшчанка таксама названы афіцэрам і кіраўніком КДБ Барысаўскага раёну. Цяпер Александру Цярэшчанку пагражае да 5 гадоў калоніі. Фантазіі прапагандыста. Калісьці Андрэй Мукавошчык быў вядучым клубе вясёлых і знаходлівых. Цяпер жа ён стаў адным з найбольш крыважэрных і хамскіх праўладных публіцыстаў. У апошняй сваёй калонцы Мукавошчык дайшоў да таго, што назваў рэпрэсіі палітычныя прысуды не вельмі строгімі і назваў лукашэнкаўскіх карнікаў гуманнымі і міласэрнымі, а таксама прыцягнуў за вушы пагоню і класічны верш Максіма Богдановича. На думку прапагандыста, славутыя радкі старадаўняй літоўскай пагоні «Не разбіць, не спыніць, не стрымаць» гэта як
якраз пра цяперашніх сілавікоў Лукашэнкі. Мукавозчык нават патрабуе забраць пагоню як сімвал апазіцыі. Цікава, канешне, як, калі цяпер чыноўнікі і сілавікі актыўна знішчаюць беларускую гісторыю і змагаюцца з гэтым сімвалам. Але ладно. Ад сябе ж рэкамендую мукавозчыку не стрымлівацца і зрабіць роўна так, як сам і прапануе. Хай возьме сцяг з пагоняй альбо хаця б налепачку і проста прагуляецца па Мінску. Вынік яго ўразіць 100%. Сілавікі агучылі лічбу з'ехаўшых беларусаў. Толькі за апошнія 2 гады з Беларусі эмігравалі больш за 200 000 чалавек. Пра гэта ў эфіры АНТ расказаў начальнік дэпартамента грамадзянства і міграцыі Алексей Бягун. Праўда, адразу ж сілавікі пачалі пераконваць, што эміграцыя многіх беларусаў не звязаная з палітыкай. Маўляў, тыя ж айцішнікі проста вымушаныя рэлакавацца з Беларусі з-за таго, што Захад увёў санкцыі. Пра іншыя нюансы, такія як бясконцыя рэпрэсіі ці саўдзел Беларусі ў вайне, Бягун какетліва прамаўчаў. А старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова сёння показала сваю раскошную шубу. У ёй чыноўніца прыехала сёння на завод МТЗ выступаць перад рабочымі. Што гэта за шуба, дакладна сказаць цяжка, але выглядае вельмі падобна на скандынаўскую норку. Калі гэта так, то каштуе такая раскоша ў раёне $3500. Ды і ўвогуле. Апошнім часам у цывілізаваным свеце сапраўдная футра лічыцца дурным густам. Але дзе добры густ, а дзе беларускія чыноўнікі, вы, напэўна, ведаеце і самі. Танцы для беларускага чыноўніка. Лукашенко паслаў міністра замежных спраў Алейніка ва Уганду. Там праходзіць саміт руху недалучэння. Гэта арганізацыя аб'ядноўвае краіны, якія не ўваходзяць у ваенныя блокі. Большасць удзельнікаў гэта краіны Азіі і Афрыкі. Адзіны прадстаўнік Еўропы гэта якраз Беларусь. Што трохі парадаксальна, бо Беларусь уваходзіць у АДКБ, але напэўна гэта па нейкіх прычынах не лічыцца. Калісьці Лукашенко ездзіў на гэты саміт асабіста і фатаграфаваўся там з Раулем Кастра і Уга Чавесам. Але апошнім часам ён згубіў цікавасць і адпраўляе туды чыноўнікаў. На гэты раз паехаў Алейнік, і вось якім палкім танцам сустрэлі беларускага міністра. Не хочаш у турму? Тады плаці. Сілавікі працягваюць трэсці грошы з праграмістаў, якія данацілі ў незалежныя фонды, але цяпер сумы кампенсацыі патрабуюць зусім ужо касмічныя. Блізкі да сілавых структур канал выклаў відэа з 3 айцішнікамі, якія нібыта самі прыйшлі з павіннай. Адзін з мужчын перавёў менш чым 2 еўра каналу Нехта. За гэта яго прымусілі перавесці $1000 у дзяржаўны дзіцячы фонд. Другі мужчына, які таксама данаціў Нехта, вымушаны быў перавесці на дабрачыннасць аж $5000. Такую ж суму стрэслі з 3-го чалавека, які пераводзіў 35 еўра фонду Байсол. Кампенсацыі гіганцкія, але калі стаіць пытанне грошы альбо свабода, то выбару у беларусаў не застаецца. Шчучыншчына. Гэта сёння не смешна. Сілавікі зладзілі чарговы хапун, і цяпер налёт адбыўся на прадпрыемстве Шчучын Аграхімсервіс. Узброеныя міліцыянты ў шлёмах і бронекамізэльках жорстка затрымалі каля 10 работнікаў. Прычына традыцыйная – распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, то бок рэпосты ў інтэрнэце. Цяпер затрыманых чакаюць суды, а пасля штрафы ці суткі. Дзікія гісторыі пра тое, як беларусаў працягваюць дурыць махляры. У жодзені пенсіянерку пераканалі прадаць кватэру, і схема была максімальна нягеглай. Жанчыне пазваніў нібыта супрацоўнік службы бяспекі па расследаванні крымінальных спраў у сферы нерухомасці і паведаміў, што яе кватэра выстаўленая на продаж. Каб злавіць тых, хто гэта зрабіў, жанчыне цяпер трэба прадаць жыллё, а атрыманыя грошы пакласці на бяспечны рахунак. Пенсіянерка паверыла і выканала ўсе інструкцыі. Само сабою, рахунак, куды яна перавяла ўсе грошы за кватэру, належаў ашуканцам. Але і гэта не ўсё. Пасля махляры падчас відэазванка прымусілі жанчыну стукаць лыжкай па патэльні, апранаць на галаву рондаль, аблівацца маянэзам і абсыпаць сябе мукою. Пенсіянерка, як пад гіпнозам, выконвала ўсе патрабаванні, і скончылася гісторыя сапраўдным цудам. Праз некалькі дзён у мінскае аддзяленне банка прыйшоў малады чалавек, каб зняць з рахунку скрадзеныя ў пенсіянеркі грошы. Але ў банку пацікавіліся, адкуль у яго такая сума.
дома. І калі ён не змог патлумачыць, то выклікалі міліцыю. Цяпер хлопца затрымалі і будуць судзіць, а жанчына атрымала назад усе свае грошы. Другая гісторыя скончылася зусім інакш. Мінскую пенсіянерку дурылі аж некалькі месяцаў. Ёй званілі то прадстаўнікі банка, то міліцыі, то іншых дзяржаўных органаў. Само сабою, усё гэта былі ашуканцы. Схема тая ж. Маўляў, вашую кватэру хочуць прадаць чорныя рыэлтары, таму прадайце яе самі і пакладзіце грошы на бяспечны рахунак. У выніку і гэтая жанчына паверыла ў байкі махляроў. Яна прадала кватэру і перавяла сваім суразмоўцам аж 160 000 даляраў. У выніку жанчына засталася і без жылля, і без грошай. Знаёмцеся! Сухараўскі сёгун. Так сам сябе называе малады японец Сюнсуке Сіндо. Ён каля паўгода жыве ў Беларусі і расказвае пра свае ўражанні ў садсетках. Ён параўноўвае жыццё ў дзвюх краінах, крытыкуе японскія стравы, якія гатуюць у Беларусі, і расказвае пра незвычайныя для сябе месцы. Прычым робіць гэта па-беларуску. Як яго занесла ў нашу краіну, хлопец расказваў у ток-шоу на дзяржаўным ТБ. Аказваецца, ён ажаніўся з беларускай, якая вывучала японскую мову, і вырашыў пацікавіцца, як жыве радзіма яго жонкі. Наступны припынак. Ламанка. 99. Осторожно, звери зачинаются. Незвычайная сустрэча адбылася ў Пружанскім раёне. Там кіроўца зняў цэлы статак аленяў, якія перабягалі трасу. Выглядае прыгожа, але ж такая сустрэча можа быць небяспечная для неуважлівага кіроўцы. Так што будьце асцярожныя на дарогах і беражыце сябе. Вось такімі былі навіны пятніцы, але развітваемся ненадоўга. Ужо ў гэтую нядзелю выйдзе наш спецыяльны сюжэт, прысвечаны адной вельмі цікавай гісторыі. Таму, каб нічога не прапусціць, падпісвайцеся на канал, а таксама не забывайцеся пра лайкі, дызлайкі і свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.